Жанчына-палітык з партыі ПіС, якая магла бы стаць прэзідэнткай Польшчы. Якая роля ў першай дамы ў польскай палітыцы? І хто была найлепшай першай дамай у гісторыі Польшчы? Гэта падкаст зроблена ў Польшчы пра польскую палітыку, і з вамі зноў Максім і Кірыл. Ну што, Кірыл, хутка 8 сакавіка, таму у нас все па традыцыйных каштоўнасцях. Кветкі і размаўляем па жанчын. Ладно, гэта ўсё зразумела жарты. Мы добра ведаем, што 8 сакавіка гэта ніякія не свята кветак і прыгажосці, а дзень барацьбы жанчын за свае правы. І па шчырасці не толькі жанчын, але і мужчын, які падтрымліваюць іх у барацьбе. Таму мы сёння паразмаўляем пра ролю жанчын у польскай палітыцы, бо гледзячы на выбары, падаецца, што, па-першае, не так шмат жанчын у польскай палітыцы, па-другое, падаецца, што і роля не такая вялікая. Давай паглыбімся ў гэта. На гэты выпуск, канечне, я хацеў апрануцца як Ярослаў Качынскі вось на гэтым знакамітым здымку і прыйсці з букетам чырвоных розачак. Вось, але Макс сказаў, што гэта дрэнная ідэя, таму вось мы вырашылі выступіць сёння вось такім прыгожым букетам кветак. Сённяшні выпуск прысвячаецца табе, о жанчына, як пісалі ў савецкіх газетах 8 сакавіка штогод. Мы неяк размаўлялі ў трамвае, ці гэта быў аўтобус, няма ніякай розніцы. І Кірыл сказаў, што Беата Шыдла, гэта былая прэм'ерка, дарэчы, Польшы, магла бы перамагчы Рафала Часкоўскага на гэтых выбарах. Па-першае, мы не ведаем, можа, яго нехта іншы пераможа, але Кірыл сказаў, што яна б дакладна ушчэнт бы укатала. Распавядзі, хто гэта? Беата Шыдла – гэта палітык права і справядлівасці, яна былая прэм'ерка Польшчы. Яна была прэм'еркай у першую кадэнцыю права і справядлівасці з 2015 па 2017 гады. То бок не так даўно, на самай справе. У дадзены момант, пасля таго, як яна скончыла сваё прэм'ерства, ці, хутчэй, ейнае прэм'ерства скончыў Ярослаў Качынскі разам з Маравецкім, яна крыху адышла ў цень і сталася еўрадэпутаткай. Пры гэтым, нягледзячы на тое, што яна ўжо была прэм'ерка, яна вельмі ўплывовы палітык у праве справядлівасці, вакол яе ёсць уласная фракцыя ўнутры партыі. То бок, нягледзячы на такі вайб цёплай, добрай цёці, гэта жорсткі і станоўчы палітык. І вельмі спраўны палітык, што таксама трэба разумець, нават у унутрыпартыйных інтрыгах. Гэта вельмі важная такая рыса, якая дапамагае. А партнёр гэтага выпуска – крама з самымі незвычайнымі букетамі ў Варшаве «Stem by Stem». Калі вы шукаеце унікальныя стылёвыя і сапраўды яскравыя букеты, звяртайцеся па спасылцы ў апісанні. На момант выхада гэтага відэа ў Stem by Stem ужо можна перадзаказаць кветкі на 8 сакавіка. Гэта зручна, бо можна адразу дамовіцца, каб вам прывезлі замову ў неабходны час. Stem by Stem кажа, што дастава пачнецца аж з 8 раніцы. Як я ўжо і сказаў, каб замовіць букет, трэба проста перайсці па спасылцы ў апісанні пад гэтым відэа на сайт Stem by Stem. Дарэчы, 5% з кожнага букета, які будзе прададзены да 8 сакавіка, Stem by Stem перадасць у шэлтар Мартынка, які дапамагае жанчынам у эміграцыі, якія сталі ахвярамі хатняга гвалту. Запрашаем па спасылцы ў апісанні. І, дарэчы, гэтыя кветкі, якія сёння ствараюць святочную атмасферу ў нашай студыі, прадстаўлены нашым партнёрам, магазинам кветак Stem by Stem. Чаму ты лічыш, што яна б перамагла на гэтых выбарах? Тут варта ўзгадаць, што Беата Шыдла, яна насамрэч неверагодна папулярная сярод выбаршчыкаў права і справядлівасці. Гэта першы і важны фактар. Не так, як Кароль Наўроцкі, які не папулярны. Не так, як Кароль Наўроцкі, але пра гэта мы яшчэ размаўляем у нашым наступным выпуску, дарэчы. Вось гэта такі тварды электарат права і справядлівасці, так званая база, ці, як яшчэ кажуць, бетон, так, яны дакладна за яе прагаласуюць. Плюс, у яе сапраўды вельмі асаблівы вайб. Вось яна такая, вось сапраўды такая цёця, вось да якой хочацца прыйсці на абед. Вось яна табе зробіць хабовы, вось вы пасядзіце, паразмаўляеце. Вось у мілай і цёплай атмасферы. Вось яна мае харызму. Вось, гэта вельмі важная якасць для палітыка. Яна ў яе дакладна ёсць. І яна гэта паказала яшчэ падчас выбараў у 15 годзе, калі яна ішла як твар кампаніі, як будучы прэм'ер-міністр. Так, у той момант Ярослаў Качынскі так адсунуўся ў цені, схаваўся. Яго амаль што не паказвалі. Беата Шыдла і яе штаб прыдумалі, нават памятаю, такі
лозунг «Польска в руіне», то бок што Польшча ляжыць у руінах, так. Быццам бы Польшча такая разваленая, што вось трэба яе ратаваць, хаця, ну, канешне, гэта быў маркетынгавы ход. Яны нават рабілі здымкі на фоне нейкіх там заброшаных вакзалаў, вось яна прэс-канферэнцыі рабіла, хаця было вядома, што гэта вакзал проста ўжо не выкарыстоўваецца там 150 гадоў прыкладна, так, яшчэ застаўся пасля немцаў, так. Яна увайшла ў гісторыю, дарэчы, як чалавек, пры якім былі ўведзеныя гэтыя праграмы тыпу 500+, ну, цяпер гэта ўжо 800+. Так, і яна сапраўды захавала сваю папулярнасць. Адзінае, што у апошні год яе пазіцыі ў праве і справядлівасці былі моцна пашарпаныя. Яна мела асабісты спор з Ярославам Качынскім. Мы пра гэта нават некалі ўжо ўзгадвалі, там, можа, з 10-15 выпускаў таму. Бо была сітуацыя ў малапольскім воеводстве, дзе вельмі доўга не маглі выбраць маршала воеводства. Так, дакладна. І ўвогуле кажуць, гэта, канечне, ўсё-такі інсайты, што за гэтым стаяла Беата Шыдла. Яна спрабавала згуляць супраць Ярослава Качынскага. Вось, за што атрымала вельмі моцна па чапцы. Вось, але апошнім часам яна ізноўку з'явілася ў медыасферы. Вось, а палітык ПіС ніколі не з'яўляецца ў медыасферы без асабістага дазволу Ярослава Качынскага. І ўвогуле, чаму яе выцягнулі, скажам так, з ворка? Яна мае дапамагчы Каралю Наўродскаму, у якога справы ідуць, ну, скажам так, вельмі мякка, так сабе. Слухай, ну, зноў, атрымліваецца, мужчын ратуюць жанчыны. Як заўсёды. У медыйнай прасторы паявілася жонка Караля Наўродскага, зараз Беата Шыдла. Так, яны гэтым чынам спрабуюць патушыць тыя пажары, якія ўзнікаюць тут і там. То бок гэта такі, ведаеш, крызісны менеджмент. Дык вось, падсумоўваючы, скажам так, усё, што я ўжо успеў нагаварыць вам, даражэнькі, пра гаспадарню Беату, на маю думку, яна мае ўсе неабходныя якасці, каб сапраўды пазмагацца за пасаду прэзідэнта. Бо гэта і харызма, і вельмі добрае ўменне інтрыг ва ўласнай партыі, так, гэта вельмі важна, і вельмі добра працуе з людзьмі. І вось, што яшчэ адна вельмі важная рэч, яна мае вось гэтую здольнасць і талент будаваць вакол сябе каманду. Гэта таксама вельмі важна. Слухай, ну тады ўзнікае лагічнае пытанне. Чаму яна не ў прэзідэнцкай гонцы? Тут варта ўзгадаць вось яе канфлікт з Ярославам Качынскім. Я ўпэўнены, што гэта быў адзін з вырашаючых фактараў, чаму яе не высунулі. Тым больш, што ад яе прэм'ерства, насамрэч, мінула ўжо даволі шмат часу. Так? Ну, на дадзены момант гэта ўжо там прыкладна 8 гадоў. Так? І насамрэч, нават калі там былі нейкія хібы, то яны ўжо даўно забыліся. І вось, на мой погляд, калі б яны выставілі кандыдатуру менавіта Беаты Шыдла, то не тое, каб там ушчэнт, як ты сказаў, але яна мела б значна вышэйшыя, на мой погляд, шансы перамагчы ў гэтых прэзідэнцкіх выбарах. Сябры, а сёння ў нашай спадарожніцка-прыгодніцкай рубрыцы мы вырашылі паехаць у горад Гнезна. Чаму менавіта гэты горад, запытаеце вы? А ўсё таму, што менавіта Гнезна лічыцца першай сталіцай польскай дзяржавы. І менавіта тут, у 1025 годзе, быў каранаваны першы кароль Польшчы Баліслаў Хробры. І, дарэчы, сябры, усяго праз некалькі месяцаў, менавіта 18 красавіка, будзе 1000годдзя гэтай падзеі, вельмі важнай для польскай дзяржавы. А калі ты, Макс, нарэшце вырашыш, і вы, нашыя сябры, паехаць у Гнезна, то трэба ведаць, што гэты горад месціцца на захадзе ад Варшавы, каля самой Познані. Гэта прыкладна 300 кіламетраў. А праезд, дарэчы, вельмі просты. З Варшавы дастаткова выехаць на аўтастраду А2, і прыкладна праз 3,5 гадзіны ты будзеш ужо на месцы. А я нагадаю, што мы ствараем гэту падарожніцкую рубрыку разам з аўташколай Дэніс Драйв. Дэніс Драйв — гэта аўташкола, створаная беларусамі для ўсіх. Яна працуе ў Варшаве і ва Вроцлаве. Там можна не толькі вывучыцца на правы, але і палепшыць свае скілы за старном. Усе неабходныя спасылкі ў апісанні пад гэтым відэа. А калі ўжо, дзякуючы нашым сябрам з аўташколы Дэніс Драйв, вы, нашыя даражэнькія, зробіце сабе правы ці падцягнеце свае скілы, ці, магчыма, мы з Максам таксама гэта зробім, і даедзем нарэшце да гэтага прыўкраснага горада Гнезна, то абавязкова трэба наведаць Гнедзінскую базіліку. Яна, дарэчы, з'яўляецца адной з найстарэйшых у гэтай краіне. І асаблівую ўвагу
абавязкова трэба звярнуць на гнезненскія дзверы, якія знаходзяцца ў гэтай базіліцы. Гэта унікальны помнік раманскай штукі, якому ўжо больш за 900 гадоў. І таксама, сябры, абавязкова завітайце ў музей пачаткаў польскай дзяржавы, дзе можна паглядзець, як пачыналася гэтая краіна і таксама пазнаёміцца з неверагоднай колькасцю вельмі цікавых гістарычных і археалагічных артэфактаў. Дарэчы, я аднойчы быў у Гнезне, і я быў у гэтым музеі, бачыў гнезненскія дзверы, сапраўды робіць уражанне. Па свайму уласнаму досведу я скажу вам, што Гнезна гэта сапраўды проста ідэальнае месца для аднадневнай паездкі ўсёй сям'ёй, каб выехаць рана з Варшавы, правесці ўвесь дзень у Гнезне і ўвечары вярнуцца да хаты. А калі раптам нашы гледачы даедуць да Гнезна менавіта ў красавіку, то трэба абавязкова памятаць, што менавіта ў гэтым месяцы прадаецца унікальны гнезненскі прысмак – войчахо. Гэта такі слодыч, які ствараецца ў гонар патрона горада, святога Войціха. І зноў нагадваю, калі вы хочаце вывучыцца на правы ці палепшыць свае скілы за стырном, то звяртайцеся да нашых сяброў аўташколу Дэніс Драйв. Аўташкола створаная беларусамі для ўсіх і працуе ў Варшаве і ва Ўроцлаве. Усе неабходныя спасылкі і кантакты у апісанні пад гэтым відэа. Калі у пана Караля Наўроцкага ўсё будзе дрэнна і жанчыны яго не выратуюць, ці магчымая замена Наўроцкага на Беату Шыдлу? Увогуле, замена кандыдата магчымая да моманту ягонай канчатковай рэгістрацыі. Вось, то бок ёсць яшчэ 1,5 месяца, насамрэч. Калі вось гэты тренд захаваецца, то ўсё магчыма, і я думаю, што верагоднасць ёсць, што ў нейкі момант, калі будзе далей з'язджаць рэйтынг, асабліва, калі здарыцца неверагодны і Мэнсон перагоніць Караля Наўроцкага ў даследаваннях, чаго не можна ўжо выключаць, насамрэч. Вось, то тут проста пачнецца нейкая сур'ёзная гульня, каб сапраўды яе заменіць. Яго заменіць, прабачце, калі ласка. Слухай, наколькі ўвогуле у Беаты Шыдлы ёсць прэзідэнцкія амбіцыі? Я думаю, яна дакладна хацела б стаць прэзідэнцкай. Так, сур'ёзна. Па-першае, ведаеш, яе знялі з пасады прэм'ера вось так. А чаму, калі яна была такая добрая? Яна, па-першае, Яраслаў Качынскі гэта адзін з тых людзей, якія, выкарыстоўваючы цытату, канстытуцыя ў нас не пад жанчыну. Так, то бок Яраслаў Качынскі не вельмі асабліва верыць у гэта. Ён нават некалі недзе там ўжо абмолвіўся, што не час яшчэ вось на жанчыну прэзідэнта. Было такое некалі. Гэта чалавек больш старай закалкі, так, вось. Але, на мой погляд, Беата Шыдла была абсолютна гатовая вось да таго, каб стаць прэзідэнткай. Усё ж такі пару гадоў быць прэм'ерам, гэта нават большая адказнасць, чым пару гадоў пабыць прэзідэнтам, насамрэч. Дарэчы, калі б яна стала прэзідэнткай, то у яе муж быў бы хто? Першы мужчына польскі. Першы пан, не ведаю. Першы джен. У Амерыцы, дарэчы, там ўжо прыгатавалі, скажам так, першы джентльмен, так? Але гэта па-польску не зусім гучыць, вось. Таму, па шчырасці, можете, дарэчы, напісаць у каментарах, як на вашу думку, у выпадку, калі жанчына стане прэзідэнткай Польшчы, як мы будзем называць яе мужа? І пад гэтую тэму я хочу нагадаць, што нас можна падтрымаць донатамі праз Buy.me.coffee ці Patreon, лайкамі, расшарамі, распавядайце пра нас, калі ласка, друзям, калі вы жывеце ў Польшчы, у вас ёсць такія ж сябры ці сяброўкі, якія жывуць у Польшчы. Вось, пішыце каментары, мы заўсёды радыя пагутарыць у каментарах. Вось, і мы пераходзім да наступнай тэмы. Пазіцыя першай дамы Польшчы. Давай, увогуле, ты распавядзеш, што гэта такое. То бок, маё базавае разуменне, гэта жонка прэзідэнта. Але якая яе роля, ці заўсёды гэта жонка менавіта? Не ведаю, распавядай. Сітуацыя вельмі падобная да амерыканскай сістэмы. Так, дзе першая дама, яна не мае вось такой фармальнай функцыі, ось, але гэта жонка прэзідэнта, якая ўвесь час каля яго і дапамагае яму вось кіраваць страной. Прынамсі, нейкую апеку такую ось над гэтым кіраваннем, так, мае. Прыкладна тое самае ў Польшчы. Першая дама Польшчы не мае нейкай фармальнай пасады. І не атрымоўвае за гэта грошы. Ось я хацеў спытацца, то бок не мае пенёнчкаў. Так, то бок зарплаты ў яе няма. Права і справядлівасць у 2020 годзе планавала увесці афіцыйную зарплату
для першай дамы. І сума была даволі вялікая, 18 тысяч злотых штомесяц. 5 гадоў таму гэта выглядала яшчэ больш сур'ёзна, чым цяпер. Але як гэта часта бывае з палітыкамі, па-першае, крыху перабольшылі з грашыма, вось, так разы ў 2, скажем так, і на той момант. У дадатку вельмі дрэнны момант. Ось таймінг быў проста настолькі кепскі, бо гэта была сярэдзіна 20-го года. Пачатак пандэміі. Шмат хто з людзей страцілі ўвогуле даход. Вось. Прадпрымальнікі ледзьве трымаліся. Пачыналіся ўжо там нейкія пратэсты супраць абмежавання. Увогуле людзі былі раздражнёны, людзі былі перапуганыя таксама, так, напужаныя. Вось. І тут яны выйшлі вось такой прапановай. Канечне, гэта сустрэлася з проста неверагодна вялікай крытыкай. І гэтую прапанову проста гэта законапраект. Гэта ўжо быў законапраект. Хутка замялі проста пад дыван і зрабілі выгляд, што нічога не было. Дарэчы, а якая зарплата ў прэзідэнта Польшчы? На дадзены момант прэзідэнт Польшчы зарабляе каля 26 тысяч брутта. То бок, нетта, то бишь на руки, это будет там прыкладна каля 18 тысяч, можа 17, так мне здаецца. То на то примерно прапановалі, ці гэта было брутта? Насамрэч, на той момант, я думаю, што прыкладна вельмі падобная зарплата. Быць першай дамай, наколькі разумею, ты не можаш працаваць, бо гэта проста немагчыма. Ты заўсёды ў нейкіх сустрэчах афіцыйных, дэлегацый і гэтак далей, але і заробку ў цябе няма. А на што жыць? На што жыць? Канешне, усім прэзідэнцкую пару забяспечвае канцелярыя прэзідэнта Польшчы, то бок бюджэт. Канешне, не маюць поўнае забеспячэнне. Думаеш, яны ходзяць у бедронку з прэзідэнцкага палаца, каб зрабіць закупы? Не, ўсё на дзяржзабеспячэнні, скажем так. Дарэчы, вось яшчэ пра бонусы. Пані першая дама ад дзяржавы дастае складкі эмерытальныя. То бок, вось за ўвесь гэты час, за кожны год кладуцца грошы ў ЗОЖ, вось столькі, сколькі было б, калі б яна працавала далей. То бок гэтыя гады не вылічваюцца з пенсіі, все нормально. Так. То бок я вось нават падлічваў там недзе, што Агата Дуда, вось цяперашняя першая дама, дзякуючы вось гэтым папаўненнем з бюджэту ў ЗУС, яна атрымае там каля 600-700 злотых прыкладна дадатку да сваёй пенсіі. Вось, канечне, гэта не вельмі шмат, але ўсё ж такі. А ці ёсць асобная пенсія для першай дамы? Бо для... Не, на жаль, няма. Толькі для... Ёсць вось такая дыскрымінацыя, скажем так. І, дарэчы, ты вельмі добра сказаў пра працу. Насамрэч, сённяшняя першая дама, Агата Корнхаузер Дуда, яна настаўніца. І нават была, я памятаю, на самом пачатку кадэнцыі Анджэя Дуды прапанова, каб яна неяк там, прынамсі, часткова працягвала сваю працу. Але калі сур'ёзныя дзядзі з польскага секрет-сервіс селі ды падлічылі, як гэта ўсё зрабіць, то высветлілася, што гэта немагчыма, па-першае, лагістычна, бо трэба і вобшукі дзяцей рабіць, а вы разумееце, якія карцінкі пайшлі па свет, ось, калі б нехта награў тэлефонам. І, канешне, яшчэ проста справы бяспекі і коштаў таксама, бо гэта выльецца ў такую капеечку, што мама дарагая. Ці правільна разумееш, што фармальных нейкіх, яшчэ раз запытаю, няма нейкіх фармальных абавязкаў? Фармальных, вось менавіта нейкіх павіннасцяў, скажем так, няма. То бок яна таксама прадстаўляе краіну, то бок яна побач са сваім мужам таксама з'яўляецца першым тварам гэтай краіны, першым жаночым тварам гэтай краіны. Разумеецца ўсё так, што першая дама павінна быць апорай для свайго мужа, ось падтрымкай для яго, карацей, вось так, прыкладна. Такое, конечно, традыцыйнымі каштоўнасцямі павеяла. Традыцыйнымі каштоўнасцямі смярдзіць за кіламетр, скажем так. Давай пройдемся по персоналиях. Вось самыя першыя дамы. Пачнем вось уже з трэцяй Рэчы Паспалітай, то бок той краіны, у якой мы з вами жывем у дадзены момант. І першая гэта Барбара Ярузельска. Так, увогуле, тут ёсць цікавая рэч, бо людзі спрачаюцца ўвесь час. Ці Войцеха Ярузельскага увогуле трэба залічваць у першыя прэзідэнты дэмакратычнай Польшчы. Але фармальна, ўсё ж такі так яно і ёсць. У 89-м годзе ён быў абраны нацыянальным сходам, то бок яшчэ тады не было выбараў такіх вось, дзе людзі галасавалі непасрэдна, так? Ось ён быў абраны на пасаду прэзідэнта і быў да 90-го года. І Барбара Ярузельская была яго жонкай і вось была першай дамай у гэты час. То бок яна першая дама. Яна першая дама. Так. Окей. А Данута Валенса.
жонка Леха Валенса. Так, ну Лех Валенса, я думаю, што нам не трэба вам яго прадстаўляць, і ўвогуле мы некалі зробім, думаю, ўсё ж такі серыю пра Леха Валенсу, магчыма, у кантэксце прэзідэнцкіх выбараў, тому што нашы гледачы ўжо пісалі ў каментарах, што ім было б цікава пра яго паслухаць, а там ёсць што распавесці дакладна. Так вось, Данута Валенса ўвайшла ў гісторыю як першая ўжо такая сапраўдная, дзе ўжо няма ніякіх спрэчак. Так. Яна была апорай для свайго мужа сапраўду ўвесь гэты час. Увогуле яе можна назваць, у Польшчы ёсць такі выраз матка-полька. Гэта як маць Тэрэза? 8 дзяцей. Ого. 8 дзяцей. Уяві сабе. Такую араву. І ўсе ад Леха Валенсы, тыпу? Шмат. Не, сапраўды, так, у іх вельмі мнагадзетная сям'я, шматдзетная сям'я. То есть у варунках нашых, скажем так, маць-гераіня. Чым яна адмецілася? Яна адмецілася тым, што яна была менавіта такой маткай-полькай. Вельмі сціплай жанчынай, якая трымалася здалёк ад медыяў. Вельмі мала паказвалася ў медыях, вельмі мала недзе там выступала. Пасля там ужо у 2011 годзе яна напісала кніжку. Ну і вось на гэтым амаль што можна сказаць і ўсё. Такая вельмі ціхая, вельмі сціплая асоба. Далей мы пераходзім да самай знакамітай першай дамы. Ну, да адной з самых знакамітых. Йоланда Квасневская. Яна нават кніжку напісала пра сваё жыццё. Так, Йоланда Квасневская гэта ўвогуле асоба вельмі перадусім яскравая. Вось некаторыя нашы гледачы, калі больш старэйшага ўзросту, ці тыя, хто крыху лепш ведаюць гісторыю, могуць зразумець маю аналогію. Яе вайб агульны можна параўнаць з Раісай Гарбачовай. А можна для малодшага пакалення? Для малодшага пакалення. Меланія Трамп. Нават не зусім. Раіса Гарбачова, так, яна сталася знакамітай на стыку 80-х і 90-х гадоў, а Йоланда Квасневская, даслоўна 5 гадоў пазней. То бок гэта былі вельмі блізкія часы, такі даволі шэрыя, скажем так, часы. І ў нашых краінах, і тут у Польшчы таксама. І яна была як зорка. Як зорка ў медыях. Са знаёмай полькай размаўляў перад выпускам, і вось там распавядаю, што вось там мы хочам распавесці пра Йоланду Квасневскую. Яна сказала: калі я была малая, то яе называлі Шаза, бо была такая зорка дыска-пола, вельмі яскравая, і на Йоланду таксама казалі, што вось Шаза. То бок, перадусім, яна ўвайшла ў гісторыю як самая модная. Яна скончыла быць першай дамай у 2005 годзе, а ў 2014 яна стала тэлеведучай. Вау. Так, яна праз год вела у ТФН, нейкую там праграму, я, на жаль, не памятаю ўжо, як называлася. Але праз год яна яшчэ блістала. Яна выдала кнігу пра сваё жыццё. Яна дагэтуль з'яўляецца недзе там у медыях, нешта каментуе. І вельмі яскравая зорка на польскім палітычным небасхіле. Окей, Марыя Качынская. Гэта жонка не Ярослава Качынскага, а Леха Качынскага. Бінга. Супер. Марія Качынская была першай дамай з 2005 па 2010 год. Лех Качынскі, я добра памятаю гэтага чалавека, у сэнсе, з медыі ўвогуле. Ён быў іншы, чым Ярослав Качынскі. Ён быў значна больш стрыманы, больш умеркаваны, больш кампрамісны ўвогуле чалавек. Такі, скажем так, больш разумна нават паступаў, я бы сказаў, так, больш узважаны, так, я уже не ведаю, якія яшчэ эпітэты прыдумаць. Просто быў больш адэкватны, давай так. Вельмі добрае слова. Дзве галавы лепшыя, чым адна заўсёды. І ўвесь час побач з ім была вось гэтая, насамрэч, даволі сціплая асоба. Але я вельмі памятаю, як да яе ставіліся палякі. Як да свайго чалавека. У яе быў такі вайб, вельмі цёплы вайб. Нават памятаю, калі яны загінулі, бо яны разам загінулі ў смаленскай катастрофе ў 2010 годзе, і газета «Факт» у гэты дзень, катастрофа здаралася раніцай, а ўжо апоўдні яны выдалі спецвыданне. І там быў вялікі фотаздымак прэзідэнцкай пары, і мы зараз яго нават пакажам на экранах. Вельмі знакамітая фатаграфія, дзе яны проста абдымаюцца, яна кладзе яму галаву на плячо, і было напісана: «Пані прэзідэнце, твой народ плача». Што важна, яна была вельмі актыўнай грамадскай дзеячкай.
У тым сэнсе, што яна не то, як там выходзіла з палацу прэзідэнцкага і ішла там недзе на працу ў нейкую фундацыю, так? Але яна падтрымлівала розныя ініцыятывы. Яна, дарэчы, змагалася за правы жанчын, што цікава. І ў 2007 годзе яна разам з прадстаўнічкамі жаночых арганізацый выступіла са зваротам да палітыкаў права і справядлівасці, каб яны не чапалі компроміс абруцыйны. Нічога сабе. Яна выступала супраць таго, каб разбураць гэтую сістэму, якая і так была адной з найбольш рыгарыстычных у Еўропе. Так? Дарэчы, Лех Качынскі таксама падтрымліваў ейныя словы, што не трэба пагаршаць гэтую справу. Што вось хай застаецца так, як ёсць. Ну, што здаралася потым, мы ўжо некалі там размаўлялі у адным з нашых выпускаў. Ты яшчэ распавядаў, што яна нарадзілася в Украіне, быццам бы. Яна нарадзілася ў невялікім насельніцкім пункце на тэрыторыі сучаснай Украіны ў 42-м годзе. То бок, пасля там вайны ўжо былі там розныя гэтыя пертурбацыі з межамі і гэтак далей. Так вось. Так, яна нарадзілася там. Але яна полька, конечно. Так. Ці былі ў ёй нейкія, не ведаю, публічныя там сувязі з Украінай ці нешта такое там неяк асабліва? Не, чагосьці такога асаблівага я насамрэч не памятаю, не было чагосьці такога. Анна Камароўская, наступная першая дама. Анна Камароўская, як вы можаце здагадацца, гэта жонка прэзідэнта Браніслава Камароўскага, які быў на пасадзе з 2010 года па 2015 год, калі з трэскам прайграў выбары Анджэю Дудзе, пра што мы таксама некалі рабілі спецыяльны выпуск. Гэта менавіта той чалавек, які пераехаў так званую манашку на пешаходным пераходзе. Насамрэч, Анна Камароўская мала чым была адметная. Вось яна была значна менш выступала ў медыях. Дарэчы, таксама падтрымлівала жаночыя ініцыятывы, тым больш, што гэта вось быў той момант, калі ўжо пачалі бурліць гэтыя страсці вакол розных гэтых пытанняў. Так? Вось. Але, скажам так, у гісторыю яна ўвойдзе проста як жонка Браніслава Камароўскага. Нічога такога звышадметнага насамрэч не было, як і з самім панам Браніславам. Дарэчы, тут вось я хачу таксама падкрэсліць, бо я ўжо так вось зараз прамаўляючы гэта ўсё ўслых, зразумеў, наколькі моцна адбіваецца на ацэнцы першай дамы ацэнка яе мужа, самога прэзідэнта. Так? Ось, гэтая сувязь неяк так вось застаецца, і калі прэзідэнт такі кепскавы, як Камароўскі, то і, на жаль, ацэнка першай дамы таксама вось так неяк атрымоўваецца. Слухай, ну а ці правільна я разумею, што гэта, як модна казаць, скажам, задызайнена ў ролю першай дамы, што яна быццам бы не вельмі самастойная. Так, ты маеш рацыю. Яна вось такая другая палоўка, так, другая палоўка прэзідэнта. Вось гэта яе роля. То бок, калі першы пан не спраўляецца, то у першай дамы няма шансу. Ну, на жаль, так, на жаль, няма шансаў. Окей, пераходзім да самай актуальнай першай дамы. Гэта Агата Дуда. Агата Корнхаузер Дуда. Вось, так, гэта сённяшняя першая дама. Вось яны разам з мужам жывуць у прэзідэнцкім палацы, ім засталося там жыць яшчэ прыкладна 5,5 месяцаў. Вось, пасля трэба будзе ўжо пераехаць недзе ў іншае памяшканне. Калі спытаеце палякаў, што вы можаце сказаць пра Агату Корнхаузер Дуду, то ад шматлікіх з іх першае, што вы пачуеце, маўклівая першая дама. Насамрэч, Анджэй Дуда стаўся прэзідэнтам практычна адначасова з тым, як урадам пачало кіраваць права і справядлівасць. І страсці пачалі бурліць неверагодна моцна. Вось гэтыя розныя жаночыя пытанні, напрыклад, і іншыя, правы меншасцяў і так далей. І ўсе звярталі ўвагу на Агату Дуду у тым сэнсе, што можа яна неяк нешта пракаментуе. Яна ніводнага разу нічога не сказала. Ось я нават чытаў, памятаю, інсайты ад розных журналістаў, што нібыта насамрэч ейныя погляды далёкія ад поглядаў права і справядлівасці. І што паміж ёй і правам справядлівасці ёсць проста дамова, што яна не будзе лезці. О, как. Вось, бо калі б яна пачала быць у контры да прэзідэнта, то, скажам так, была б праблема для самой партыі. Вось, наколькі гэта праўда, конечно, тут можна толькі здагадвацца, так, але, ну, насамрэч, я быў бы схільны ў гэта верыць, бо яно, насамрэч, прынамсі так выглядае. З ёй звязаны адзін вельмі цікавы прыкол.
Вось, а яна любіць даволі яскрава апранацца. Ну, увогуле яна такая стыльная жанчына, стылёвая. У там 2018 ці 19, здаецца мне, годзе ТФУП, якім кіраваў Яцек Курскі, Геббельс польскага тэлебачання, як я яго называю, вось, які пераўтварыў у ТФУП тагачаснае у рупар прапаганды, і якое пладзіла фэйкі на кожным кроку. Вось, яны у нейкі момант зрабілі рэпартаж, дзе выказваўся нейкі нібыта стыліст з ЗША, якога звалі Крістіан Пол. Нават быў паказаны гэты чалавек, які не вельмі выглядаў на амерыканца насамрэч. Дзякуй, што не Джон Сміт. Вось, Крістіан Пол казаў там у інтэрв'ю, што ён проста ў захапленні ад Агаты Дуды, што яна вось просто такая прыклад для іншых жанчын, як трэба апранацца, які трэба мець густ і гэтак далей. Ну, канечне, тыя, хто рабілі гэтыя рэчы, відавочна былі людзьмі крыху старэйшага пакалення, яны не разумелі, што ёсць вышуківарка Google. Вось, канечне, у той жа вечар, пасля выпуску навінаў, увесь інтэрнэт завяла інфармацыя, што ўвогуле такога праектанта няма, ён не існуе. Прапагандысты ТФУП, каб зрабіць яшчэ горш, увогуле выглядала шчыра як дыверсія. Вот, каб яшчэ зрабіць горш, на наступны дзень паўсталі акаунты у Фейсбуку, здаецца мне, у Твітары, на Ютубе, дзе з'явіўся Крістіан Пол, якімі ўсімі сіламі намагаўся даказаць, што ён існуе. Ось, ну, карацей, гэта быў такі крынж. Я, па шчырасці, я ўпэўнены, што гэта не была ініцыятыва Агаты Дуды, і я нават быў бы схільны верыць, што гэта магла быць нейкая такая дыверсія ў стылі там зрабіць пакасць нейкую так прэзідэнту. Вось. Ну, карацей, вось так. Пра першых дам зразумела. Каго яшчэ трэба ведаць з польскай палітыкі сярод жанчын? Ты пачаў з прэм'еркі Беаты Шыдла. Насамрэч, у Польшчы яна была трэцяй прэм'еркай. Вось, і насамрэч, я думаю, што нават многія палякі ўжо не памятаюць, што прэм'ерка у Польшчы першая была вельмі шмат гадоў таму, яшчэ ў 92-м годзе. Ого. Гэта была Ганна Сухоцкая. Вось, яна была прэм'еркай крыху больш за год, яна была прэм'еркай кааліцыйнага ўраду, даволі неўстойлівага, і яе скінулі, карацей, з гэтай пасады. Вось, але у наступныя гады яна яшчэ там была праз нейкі час міністркай справядлівасці. Вось, і ад таго часу адышла ў цень. І, ну, насамрэч, яе кар'ера проста скончылася, яна ўжо проста на пенсіі, яна ўжо даволі сталого ўзросту чалавек. І пасля яе у 14-м годзе прэм'еркай стала Эва Копач. Ось, у той момант адбывалася такое павольнае падзенне ўраду платформы ІПСЛ. Туск эвакуаваўся ў Брюксель у 14-м годзе, там у верасні, здаецца, і пакінуў яе, бедную, няшчасную, на гэтай пасадзе. Ось, з усімі праблемамі партыі, у якой рэйтынгі пачыналі ляцець уніз. Туск скончыў раней сваё прэм'ерства ці як? У 14-м годзе ў Польшчы выбухнула афера Подслухова. У рэстаране «Сова і прыячэля» нехта зладзіў подслухі. Гэта рэстаран, у які любілі хадзіць палітыкі. Вось, там недзе ў століках, недзе былі замантаваныя так званыя жучкі, скажем так. І, карацей, гэтыя запісы патрапілі у СМІ, і выбухнуў вялікі скандал проста. Ну, па-першае, усе даведаліся, што палітыкі лаяцца. Вау! Якое няшчасце, так? Ну, ось. Ну, па-другое, канечне, там былі нейкія, скажем так, не вельмі чыстыя штучкі абмяркоўваліся. Таксама ўсе даведаліся, што Радаслаў Сікорскі любіць васьміногаў, вось, і плаціў за абеды міністэрскай карткай, у сэнсе службовай, вось, а не сваёй прыватнай. Вось, ну, там, карацей, але гэта вельмі моцна прычынілася да падзення ўраду. Канечне, тады яшчэ ўрад Туска зрабіў адну рэч. Не вельмі дэмакратычную рэч. Гэтыя плёнкі перахоўваліся ў рэдакцыі журнала «Впрост». І паліцыя зрабіла рэйд у гэты журнал. Ось, і гэта было ўспрынята ўсімі абсалютна, як атака на свабоду слова і на дэмакратычную журналістыку ўвогуле. Нават найвядомейшыя, найбольш знакамітыя журналісты найбольш прыхільнай тэлестанцыі Польшчы, то бок ТФУН,
Памятаю, што на прэс-канферэнцыі сказалі, што спадар прэм'ер, вось мы заўсёды былі за вас, але цяпер мы абсолютна супраць вас. Вось пасля гэтага менавіта Туск зразумеў, што, здаецца, ўсё. Вось. І тут просто падвярнулася праца у Брюсселе. Вось, ну, яму яе запрапанавалі, і ён паспяхова выехаў там і быў 5 гадоў прэзідэнтам Савета Еўрапейскага Саюза, пакінуўшы тут бедную, нешчасную Эву Копач. Увайшла яна ў гісторыю тым, што яна, скажем так, тэхнічна кіравала гэтым урадам яшчэ прыкладна год там, з невялічкім кавалачкам. Вось, пасля платформа з трэскам прайграла, і была замена прэм'еркі на прэм'ерку. То бок пасля Эвы Беата Копач... Шыдла? Так, дакладна. Пасля Эвы Копач прэм'еркай сталася Беата Шыдла. Дарэчы, ёсць яшчэ адзін прыкол таксама звязаны з Евай Копач. Яна некалі сказала, што некалі людзі змагаліся з дыназаўрамі. Выйшло даследаванне, дзе, я боюсь памыліцца, мы выведзем дакладную лічбу, але быццам бы там 52% палякаў лічаць, што людзі жылі у адзін той же час з дыназаўрамі. Дастаткова, здаецца, мне школьных ведаў, каб ведаць, што людзей і дыназаўраў раздзяляе больш за 60 мільёнаў гадоў. Вось, ну, але так, гэта вельмі моцна памятаю разляцелася, смяяліся ўсё маршруткай, як кажуць. Слухай, маленькае тэхнічнае пытанне. Эва Копач кім была, што яна замяніла Туска на пазіцыі прэм'еркі? Яна перадусім была вельмі уплывовым палітыкам платформы на той момант. Вось, і, скажем так, ёй запрапанавалі, бо іншыя не асабліва хацелі. То бок гэта просто адбываецца, што ты камусьці прапаноўваеш? Так, то бок няма чагосьці такого, што прапісана ў нейкім рэгламенце, што калі вось прэм'ер заходзіць, то там нехта іншы. Не. Просто, скажем так, у выніку унутрыпартыйных гульняў, так, вось, іншыя людзі, якія маглі б, напрыклад, стаць, вырашылі не быць, каб вось не быць тварам ураду, які зараз там вось прайграе, так. Вось выпала на яе. Дарэчы, цяпер яна ў Еўрапарламенце. Гэта быў наш выпуск пра жанчыну польскай палітыцы. Калі вам цікава яшчэ нешта даведацца па гэтай тэме, то пішыце каментары. Таксама ставце падабайкі, пішыце каментары. І, сябры, памяці, калі ласка, што наш падкаст выходзіць толькі дзякуючы вашай падтрымцы. Мы будзем удзячныя кожнай і кожнаму з вас, хто вырашыць падтрымаць нас праз сервіс Buy Me Coffee ці Patreon. І да сустрэчы праз тыдзень. Дзякую.